У той час Езус сказаў сваім вучням: «Як мяне полюбіў Айцец, так і я полюбіў вас. Заставайцеся ў маёй любові. Калі будзеце захоўваць мае запаведзі, застанецеся ў любові маёй, як і я захаваў запаведзі Айца майго і застаюся ў ягонай любові. Гэта я сказаў вам, каб моя радасць была ў вас, і каб радасць вашая была поўнай. Вось запаведь моя, каб вы любілі адзін аднаго, як я полюбіў вас. Ніхто не мае большай любові за тую, калі хто жыццё сваё аддае за сяброў сваіх. Вы сябры мае, калі робіце тое, што я наказаў вам. Я ўжо не называю вас слугамі, бо слуга не ведае, што робіць ягоны гаспадар. Я ж назваў сябрамі вас, бо ўсё, што чуў ад Айца майго, я сказаў вам. Не вы мяне выбралі, але я выбраў вас і прызначыў, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў. Каб Айцец даў вам тое, чаго толькі папросіце ў імя маё. Гэта наказваю вам, каб вы любілі адзін аднаго». Гэта слова Пана. Сядайце, калі ласка. Паважаныя браты і сёстры, тыдзень таму мы чулі Евангелие, у якім Христос выкарыстоўваў вобраз вінаградніку, кажучы аб тым, што Ён з'яўляецца вінаграднай лазой, а мы галінкамі гэтай лазы. І калі мы не прыносім плёну, то Бог, як добры вінаградар, гэтыя засохшыя галіны адразае і выкідвае. І тыдзень таму, разважаючы над гэтым Евангеліем, я задаваў вось гэтае пытанне, якое так нараджалася аўтаматычна недзе ў мяне ў сэрцы. А які мой плён? Які я плён прыношу? І тады я вам сказаў, што хіба што для мяне асабіста самым важным плёнам майго жыцця з'яўляецца уменне любіць. І сёння мы чуем дакладна такі адказ Божага Слова. Апостол Ян, ён кажа адназначна, прачытаю: «Хто не любіць, той не ведае Бога, бо Бог ёсць любоў». Той, хто не любіць. Ведаць, увогуле, можна таксама задаць такое, празважаць, задаць такое пытанне, пачаць так трохі здалёку. Увогуле, хто такі веруючы чалавек? Як ахарактарызаваць, хто ён такі? Магчыма, мы можам адказаць на гэтае пытанне, кажучы, веруючы гэта той, хто прызнае тое, што Бог існуе. Кажа, Бог ёсць. Да, гэта важна, але гэта не з'яўляецца гарантыяй таго, што чалавек будзе веруючым. Ведаеце, заўсёды, калі пра гэта разважаю, згадваю словы Святога Пісання, дзе напісана: бесы таксама ведаюць, што Бог існуе, ведаюць і дрыжаць. Аказваецца, гэта яшчэ не ўсё. Ведаць пра Бога. Да, важна. Мець веды, прачытаць нейкія мудрыя кніжкі, даведацца аб чымсьці, пра Бога, пра святых, навуку Касцёла, разумець, ведаць, можа нават камусьці дзяліцца гэтым, расказваць. Таксама важна. Да, важна. Але таксама ніколі не можа з'яўляцца гарантыяй жывой веры, сапраўднай веры. Ведаеце, магчыма, тут у нас такога не сустрэнеш, але я бачу чалавека, які мае навуковую ступень, закончыў каталіцкую навучальную установу, мае навуковую ступень з тэалогіі, зведаў пра Бога, і ў Бога не верыць. Ведае, усё ведае, але зрабіў выбар такі. Яму это не патрэбна. І так можа быць. Такое таксама здараецца. Таму веруючы, гэта не толькі той чалавек, который будзе ўсё ведаць пра Бога. Далёка не ўсё. Ці веруючым трэба называць заўсёды чалавека, які выконвае абавязкі,
веруючага. Ну, тут уже как бы так бліжэй нам здаецца, гэта праўда, да? Вот мы, звычайна, святары, да, вот мы, святары, кажам, што адна справа казаць, што ты верыш, а другая справа практыкаваць. Ведаеце, нават ёсць такая традыцыя, што святары людзей у парафіі лічаць. Да, ёсць спецыяльны дзень, калі трэба палічыць людзей, колькі ў цябе людзей. І ёсць розніца. Ёсць две лічбы. Адна лічба, звычайна, яе падаюць, кажучы, колькі ў цябе людзей жыве на тэрыторыі парафіі. І ёсць другая. Она так, на лацінскай мове гучыць прыгожа. Доминикантес. Это тыя, хто прыходзіць у нядзелю. І гэтыя лічбы розныя. І калі хочацца так статыстыку паказаць з лепшага боку, заўсёды кажаш, я працую ў парафіі, у которой 80 тысяч людзей жыве. Я ў Жодзіна працую, у меня вот парафія 80 тысяч. 80, да? Я яшчэ не навучыўся, колькі ў Жодзіна людзей жыве. Але колькі рэальна з іх прыходзіць? Ну, па-першае, колькі з іх католікаў увогуле? Напэўна, не ўсе 80 тысяч, напэўна. Але колькі з іх тут рэальна ў касцёле? І гэта іншая лічба. І таму таксама, разважаючы пра тое, каго называць веруючым, мы можам сказаць таго, хто практыкуе сваю веру, хто звяртае ўвагу і стараецца выконваць Божыя запаведзі, хто пільнуе наказы касцёла, памятае пра святы, пра абавязковыя малітвы, пра камунію, пра сакраменты, пра споведь. Да, гэта важна. Але беда ў тым, што і гэта не заўсёды можа быць вот на 100% такім сведчаннем таго, што чалавек сапраўды верыць. Мы, на жаль, мы людзі, мы такія хітрыя, што мы гэтымі выкананнем абавязкаў вельмі часта можам сябе супакоіць. Супакоіць і сказаць, я ўсё зрабіў, ўсё, што трэба. Усё, больш нічого не трэба. Я веруючы, моя мама, мой тата мяне бачыць, што я ў касцёл хожу, все, не ругаюцца, значит, я раблю все, што трэба. Прыходзяць святы, то, што трэба, мы зрабілі. Патрэбныя, непатрэбныя традыцыі, галоўна, каб усё было зроблена. І ведаеце, сапраўды, аказваецца, што ўсё ж такі вера гэта не толькі вось гэта. Вера, глядзіце, як кажа Евангелие, да, той, хто не любіць, тот не ведае Бога, бо Бог ёсць любоў. Не Евангелие, а святы апостол Ян. Верыць значыць любіць. Вот так проста. Проста і неверагодна складана. Бо любіць вельмі складана. Вот што значыць любіць? Это не эмоцыя. Это не пачуцці, не толькі гэта. Яны прыгожыя, яны патрэбныя. У адносінах паміж людзьмі, да, калі хтосьці закахаўся у кагосьці, да, хлопец у дзяўчыну, патрэбныя гэта эмоцыі, пачуцці. Але мы добра ведаем, што гэта не ўсё. Любоў гэта не толькі пачуцці. І вот как любіць, каб сапраўды верыць у Бога? Гэта как? Вот што гэта рабіць? І Христос сёння кажа ў Евангеліі. Нема большай любові, калі, так, каб не сачыняў я вам, ніхто не мае большай любові за тую, калі хто жыццё сваё аддае за сяброў сваіх. Любіць – это аддаць жыццё. І колькі разоў пра гэта кажу, заўсёды падкрэсліваю, гэта не пра фізічную смерць, не толькі пра гэта. Напэўна, такое здараецца. І сведчаннем такіх гісторый, такой гісторыі для нас з'яўляюцца, напрыклад, мучанікі з Росіцы, Юрый і Антоній, якія добравольна засталіся з людзьмі, аддалі сваё жыццё і згарэлі разам з іншымі людзьмі. Даслоўна згарэлі. Канешне, можна было б разважаць, гэта ж святары, разумныя, вывучаныя, досвед мелі. Маглі бы адысці, маглі бы прынесці значна большую карысць іншым людзям, паслужылі бы дзесьці яшчэ, паспавядалі, падрыхтавалі, павучылі бы. І па-людску можна сказаць, што іх жыццё, оно змарнавалася. Але гэта вось пра такую любоў. І
аддаваць жыццё гэта не толькі фізічна смерць. Аддаем мы жыццё тады, калі адмаўляемся, напрыклад, ад каких-то сваіх перспектываў, ад чаканняў, планаў на жыццё, ад таго, вот нам хацелось бы, каб маё жыццё оно было такое. Вот я хочу так жыць. Але дзеля іншага чалавека, дзеля сваёй сям'і, дзеля сваёй жонкі, ці дзеля свайго мужа, альбо дзеля дзяцей, я ад гэтага адмоўлюся. Ведаеце, напэўна, ні адзін муж мог бы сказаць, от калі б я не ажаніўся тады, вот я б мог дасягнуць чагосьці там большага. Ну, жонкі заўсёды кажуць, ага, паглядзелі бы, дзе б ты апынуўся без мяне, да? По-рознаму. Але ёсць такі момант, табе здаецца, калі б я вот так не зрабіў, я бы асягнуў больш. Магчыма. І аддаць жыццё, гэта згадзіцца на гэта. Да, мог бы асягнуць нечага там большага, іншага, зарабіць, можа, каких-то шмат грошай, асягнуць чагосьці. Але гэта не будзе маім. Бо у мяне ёсць мая сям'я. Яны. Я гэта аддаў дзеля іх. Ну, альбо як жонкі. Это, прабачце, дарагія жанчыны, звычайна, ну, вы так кажаце, да? Калі спрачаецеся са сваімі мужамі, вось гэтыя знакамітыя словы. Я отдала тебе все лучшие годы своего жыцця. Да, да. Гэта і ёсць той момант, калі я сваё жыццё отдала. И, магчыма, как говорят, результат не очень, да? Але я отдала. Отдала, могла бы знайсці кагосьці лепшага. Не ведаю. Заўсёды гэтыя думкі могуць у нас в галаве з'яўляцца. Але перспектыву гэтага отдала. Ахвяравала дзеля кагосьці. Вось гэта і ёсць тыя моманты, калі мы аддаём сваё жыццё. Я, як святар, таксама. Не аднойчы я гэта чую ад іншых людзей, далёкіх ад веры, ад касцёла, які кажуць, ну такі чалавек, вот мог бы там жыць і марнуецца вот чалавек. Да, да, марнуецца. Але дзеля кагосьці, дзеля Бога, аддаючы сваё жыццё. І гэта мае сэнс. По-людскі не. Але для Бога вот гэта і ёсць моманты любові, калі ты аддаеш. Яшчэ адзін вельмі важны момант. Аддаць жыццё немагчыма толькі для ідэі, для ідэала нейкага, для нейкага памкнення. Нейкі час, да, штосьці можна рабіць дзеля ідэі, але ўсё жыццё не аддаш. Ведаеце чаму? Бо жыццё можна аддаць толькі асобе, другому чалавеку, альбо Богу. І тады ёсць вялікі шанс, што ты будзеш шчаслівы. Рэчы ніколі не аддадуць гэтага. Ідэі таксама не. І таму паглядзіце, веруючы чалавек – гэта той, хто адкрыў, што Бог жывы, ён асоба. І веруючы чалавек гатовы любіць яго аж да смерці. Любіць іншага чалавека, аддаючы яму сваі перспектывы і сваё жыццё. Гатовы любіць нават ворага, аддаючы яму сваё жыццё. Што часамі можа нам здавацца нерэальным, немагчымым. Мне вельмі часта так здаецца. Гэта немагчыма. Але Бог гэтаму вучыць. І ёсць такія моманты. І ведаеце, сапраўды гэта праўда, калі ты аддаеш сябе, парадаксальна ты атрымліваеш значна больш любові. І таксама, дарагія браты і сёстры, гэта вельмі доўгі працэс дліною ва ўсё нашае жыццё. Вучыцца аддаваць сваё жыццё, паміраць дзеля кагосьці. Бывае так, што атрымліваецца. Ты абяцаеш, аддаеш, а праходзіць час, і ты пачынаеш перадумваць. Ты пачынаеш думаць, зря, дарма, не аплочваецца. Адні праблемы. Я нешчаслівы,
я нешчаслівая. І мне здаецца, дарагі браты і сёстры, у гэтыя моманты заўсёды важна глядзець на Хрыста, глядзець на Бога, які можа надаць гэтаму усяму сэнс, нават самаму змарнаванаму жыццю. Бог можа надаць сэнс. Таму, дарагі браты і сёстры, жадаю вам, каб нашая з вамі вера дарастала да вось такіх вышыняў, каб наша вера была здольная любіць Бога, бліжняга, аж да смерці, аддаваць сябе, сваё жыццё іншым, Богу, блізкім і нават ворагам. І асабліва молімся сёння, дарагі браты і сёстры, каб тады, калі прыйдзе момант выпрабавання, тады, калі прыйдзе момант, калі трэба будзе даць сведчанне гэтай любові, мы з вамі не дрогнулі. Мы з вамі, каб наша вера была мацнейшая, чым наш страх.